Вітаю вас, паважаныя сябры. Сённяшняя наша сустрэча будзе без гармоніка, таму што тэма вельмі сур'ёзная і балючая. Я прачытаю вам два вершы: «Кліч зязюлі» і «Памяці матулі». У першым вершы я паспрабую разабрацца ў жыцці, што ты добрае зрабіў для людзей і што пакінеш пасля сябе сваім нашчадкам. У другім вершы я кранаю вельмі балючую для ўсіх тэму, гэта калі ад нас зыходзяць нашыя блізкія людзі, нашы бацькі. І асабіста балюча, калі яны зыходзяць у маладым узросце. «Кліч зязюлі». Вясновы цёплы ранак. Раса яшчэ не спала. Сястра пячэ сняданак, лічыць зязюля стала. Дае падчас надзею пажыць яшчэ з дзясятак, кукуе дні, нядзелі і месяцаў прыдатак. Гадочкі людзям лічыць, як верыць той прыкмеце, а можа, дзетак кліча, раскінутых па свеце. Памылка дзесь прыроды, свабоды дужа мае, маленькіх у нягоду пад крылы не хавае. Чаму вось так адразу згубіла ты заняткі, не кормяцца ні разу малыя немаўляткі? Зязюлечка, сястрычка, адной век дажываці. Падкінуць яйкі звычка, а жыць як без дзіцяці. Не трапіш ім у памяць, ядуць з чужой кармушкі, і на крыло іх ставяць зусім другія птушкі. З табою часта ў згодзе, бывае, засумую, жыццё тваё ў прыродзе нязрэдка пашкадую. «Памяці матулі». І чаму вось так бывае? Не адзін, не першы раз неба часта забірае маладых хутчэй ад нас. Ты жывеш узняты марай будаваць, садзіць сады, ці адзін, ці дружнай парай, не чакаеш той бяды. А яна, зараза, хвацка, пільна сочыць за угла, да цябе прыйдзе знянацку, скажа: «Карта так лягла». Не шкадуя сэрца, душу, грошай можаш накідаць, і закона не парушыў, а прыйшла кагось забраць. Так і тут яна ў намеры павярнулася да нас і загадам на паперы адлічыла дзень і час. Выпраўлялі маладою назаўсёды пад крыжы цёплай ранняю вясною на канечным рубяжы. З нас здувала ты пылінкі, закрываючы грудзьмі, і цвярдзіла са слязінкай: «Дзеткі, будзьце вы людзьмі». Па начам сядзела блізка, адбіваючы паклон і люляючы калыску, берагла дзіцячы сон. А спявала, як дзівосна, песню звонкую сваю, грукаталі ўзімку кросны, адзявала ўсю сям'ю. Ой, мо калі пакрыўдзіў дзесьці, не паслухаў малады, горач болю трэба несці праз усе свае гады. Не пачула віншавання, смех унукаў, гоман, плач, зацягнула нас расстанне. Даражэнькая, прабач. Як матулі не хапае, хоць і сам даўно ўжо дзед, розум больш часцей шукае дарагі і родны след. Час прыйдзе, прыйдзе сустрэча, што нябёсы адвялі, абдыму цябе за плечы, бы калісьці на зямлі. Паважаныя сябры, беражэце сваіх бацькоў, яны вам ніколі кепскага нічога не пажадаюць. І скажу вось таксама у рыфму. Па-другому чакае вас хата, калі па ім ходзіць матуля і тата. І яшчэ невялічкая да вас просьба. Калі вам не цяжка, дык падпішыцеся на маю староначку. Для мяне гэта будзе вялікім стымулам, каб больш крытычна адносіцца да сваіх твораў. Вялікі вам дзякуй, усяго добрага.